18-й участок у Бресте. Члены выборчай камісіі ўжо прайшлі неабходны інструктаж і за некалькі хвілін да пачатку дэтэрміновага галасавання праводзяць адну з самых важных працэдур – апячатванне скрыні для бюлетэней. Сваё канстытуцыйнае права тут змогуць скарыстаць 952 выбаршчыка. Ёсць і спецыяльныя трафарэты для галасавання людей з абмежаваннем зроку. Своим конституционным правом принять участие в выборах могут и лица также с ограничением по зрению. То есть это полностью незрячие люди, либо с ограниченным зрением. У нас есть такой трафарет, который позволяет сделать свой выбор, проголосовать. Мы подкладываем бюллетень в окошечки специальные. И за первого кандидата, за второй, за третий можно поставить галочку, не ошибиться. Уже з самой раніцы на выбарчым участку номер 9 аграгарадка Клейнікі адчуваецца ажыўленасць. Дэтэрміновае галасаванне – магчымасць выканаць свой грамадзянскі абавязак тым, хто асноўны дзень выбораў не зможа прыйсці на выбарчыя участкі. У меня, во-первых, рабочий день 18 числа. Я решил досрочно проголосовать. Это обязанность, гражданский долг выполнить. Каждый человек должен, которому исполнилось 18 лет. У шэрагу першых і Пётр Чуль, жыхар Клейнікаў, актыўна прымае ўдзел у кожнай выбарчай кампании. Местные советы, я считаю, играют очень большую роль в нашей жизни. Мы это видим на практике. И это заключается примерно в том, что у нас, допустим, в поселке, агрогородке Клейники, дороги находятся в отличном состоянии. Все это заслуга местного совета, я считаю. Конечно, могут быть какие-то и недостатки в работе, но для этого и есть местный совет, чтобы устранять эти недостатки. Дэтэрміновае галасаванне працягнецца па суботу ўключна. Выбарчыя участкі адкрыты штодзень з 10 до 14 і з 16 до 19. 18 лютага – асноўны дзень выбараў.